Госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма. Хвала Христу, дарагія слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. Сёння ў нашай студыі, як вы бачыце, цудоўная чароўная госця. Яна да нас завітала не ўпершыню, бо Кацярына Яраюнец – гэта такі чалавек, які мае шмат нагод для цікавых размоваў на Радыё Марыя. І не проста размоваў, а нагод для дзялення нейкім сваім асаблівым досведам, які будзе карысны іншым людзям. Вітаем, Каця, хвала Христу. Хвала навекі. Сённяшняя наша размова будзе не толькі пра дарослых, але і пра дзяцей. І гэта важна. Даслухайце нас да канца абавязкова, калі ў вас ёсць дзеці, калі ў вас ёсць унукі або плямяннікі, або вы працуеце з дзецьмі на парафіях. Таму што інфармацыя, якой будзе дзяліцца Каця, гэта вельмі карысны досвед асабісты і распаўсюд таго, як можна рыхтавацца да вялікага паста разам з дзецьмі, як падчас вялікага паста рыхтаваць дзяцей да гэтага нашага самага галоўнага свята, да Вялікадня. Гэта такая замануха для ўсіх была, ну а зараз сапраўды ад пачатку, так, мы ўсе ведаем, што рыхтавацца да Божага нараджэння з дзеткамі, гэта такая у нас завядзёнка ёсць. Але насамрэч такой сталай падрыхтоўкі дзіцяці да Божага нараджэння, менавіта нейкай пакрокавай або нешта такой увагі асаблівай, ну, можа, так няма, хіба што на катэхезах. Але дзеткі маленькія, якія яшчэ не ходзяць на катэхезы, так, або ў маленькіх парафіях, дзе, ну, больш рэдка гэта здараецца. І вось як падысці да гэтага працэсу, я так разумею, сям'я раюнцоў у гэтым годзе вырашыла гэтае пытанне грунтоўна для сябе. Так, я не хадзіла разважала, што, ну вот сапраўды, як вы сказалі, так, у нас ёсць традыцыі, все ўжо прызвычаліся адвент, ну, у когосьці там гэта светскі адвент, але гэта на слуху, і людзі ведаюць. А Пасха неяк так, ну, раз, і прымінула ўжо і свята, і, можа, алілуя спяваем. Я падумала, што трэба неяк это выпраўляць, таму што гэта вельмі важна, не каб знянацку на цябе звалілася свята, а каб ты да яго падрыхтавалася, асабліва, калі гэта дзіця. Таму што трэба час внікнуць в это, зразумець, што гэта такое. І калі вот так вот мы потихонечку падрыхтоўваемся, то свята ўжо яно доўгачакана, і хочацца яго, і ўжо зусім за іншым сэрцам і настроем ты да яго падыходзіш. Таму мы вырашылі, што трэба выпраўляць сітуацыю і рабіць нешта такое адмысловае для дзетак, для сям'і і на Вялікдзень. Вы толькі скончылі гэты вялікі працэс падрыхтоўкі, святкавання. Ну, я лічу, што гэта толькі. Тут усяго так, прайшло там 1,5 месяца пасля нашых, ну, 2, добра, урачыстасцяў. І гэта быў вялікі высілак з вашага боку. Усе, хто разам з сям'ёй Раюнец абыходзілі адвент-каляндар, гэта ведаюць, так? І калі ўзнікла гэта ідэя ў сям'і, што сказаў муж? Першая рэакцыя Сергея была, конечно, такая, ну, Катя, калі мы гэта будзем рабіць? У нас ёсць асноўныя праекты, калі трэба імі займацца. Может быць, ты падумай, не будзем гэта рабіць. Но я хадзіла, малілася, у мяне ёсць кожны дзень малітва по 3 гадзіны. І я расказала Богу свой план, што мне ёсць такая ідэя, ну, я табе расказваю, ты давай думай, калі табе падабаецца, мы будзем нешта супрацоўнічаць. І я такая натхнёная прыйшла пасля малітвы, мне ідэя прыйшла. Я Сергею записывала галасавыя такія паведамленні з пазнакай не слухаць прымарку. Я прыходжу, ну, неяк так Сергей пачуў моё натхненне, сказал, добра, будзем рабіць. І пагадзілася. Канешне, трэба было шмат працы зрабіць, і часу мала. Дзякуй мужу, што ён цярпліва зноў пагадзіўся са мной разам рабіць, ён у мяне цудоўны. Ну, вось гэта яшчэ адна складанасць, калі дзеці, якім адрасавана гэтая, ну, гэта не забаўка, думка прыйшла забаўка, але гэта не забаўка, гэта падрыхтоўка, не павінны гэтага пабачыць і пачуць. Так.
Тут вот это складано, потому что я такой человек, когда я чем-то натхняюсь, мне так хочется рассказать, сказать, и вот часом у меня, конечно, проскакивает, и Сергей мне показывает, что молчи, тихонько, и так, я коли малюю, то малюю, коли нема Марка дома, ці, коли яны все спять, Лёвик пока что маленький, он не расскажет, можно при Лёвик робить и размовлять. Але уже в наступным годзе и при Лёвику не зробишь. Тут это такая складанность нашей працы. Ну, вось і мы падышлі да самой гэтай ідэі і як яна ў вас робілася, з чаго будуць складацца этапы падрыхтоўкі да вялікадні менавіта і гэта праходжанне з дзіцёнкам праз вялікі пост. Мы адразу можам сказаць, што як і з адвент-календаром ёсць вялікі пост, як правільна называецца гэта група ў тэлеграме? Зараз узгадаю. Пілігрымы радасці. Вось, пілігрымы радасці, так? Падобна да пілігрымаў надзеі, якімі мы ў гэтым годзе з'яўляемся, і вось пілігрымы радасці маленькія крочаць разам у тэлеграме, і там выкладзены матэрыялы, пра якія мы зараз будзем распавядаць. З чаго будзе складацца гэты шлях пілігрыма радасці? У нас будзе 7 лістоў. Мы вырашылі не 40 дзён так плотненька займацца, гэта занадта шмат. Кожную суботу будзе прыходзіць ліст. Ёсць агульная легенда. Агульная легенда такая, што анёлы займаліся прыборкай у сябе там небеснай канцелярыі і выпадкова знайшлі старажытны манускрипт. Зараз узгадае Сілуана Падарожніка. Так, вы хіба што не чулі. Гэта вельмі старажытны святы, пра яго ўжо все забылі. І тут раптам вот знайшоўся такі манускрипт. І не проста на манускрипт, а там яшчэ і былі лісты. Ён сам для сябе придумал такія заданні, тэксты, каб плённа перажыць вось гэты шлях да Вялікдня, і яны вырашылі, што трэба дзяліцца. Такая незвычайная нагода, і яны нам гэта перадаюць, і першы ліст ён уступны ад анёла-ахоўніка. Распавядае гэту легенду. Чаму важна легенда? Увогуле, калі мы працуем з дзецьмі, за імі ўзаемадзейнічаем, мы не можам проста вот так вот ім в лоб казаць, зараз мы сядзем, чытаем Біблію, тут у нас пытанне, гэта не цікава. Калі мы размаўляем з дзецьмі, мы павінны размаўляць на іх мове і на іх тэрыторыі. А гэта тэрыторыя, яна вобразная, яна эмацыйная, загадкавая, са сваімі там сакрэтыкамі, таямніцамі. І мы, ведаючы гэта, робім менавіта такі матэрыялы, каб яны былі цікавыя. Каб ты адкрыл ліст і такой, ух ты! А тут картинка такая незвычайная, потому что я малявала там а-ля сярэднявечча. І тэкст так напісаны, і нейкі там Сілуан Падарожнік. І гэта все працуе такім гачыкам, каб спыніцца, паглядзець і все. І ты ўжо як бы прыпынены в моманце. Так, это я распадаю пра легенду, нешта я... Так. Вось з гэтага пачынаем. То бок, бацькі ў гэты час павінны запомніць, што трэба раздрукаваць гэты ліст, запрашэнне ад анёлаў, якія там знайшлі ад Сілуана Падарожніка, нешта цікавае. Так, гэта наш уступны ліст. І пасля ёсць асноўны ліст з Евангеліем, і ілюстрацыі вот гэтым пад сярэднявечча. І там не проста Евангелие, мы спецыяльна, вот это Сергея працы, я прасіла перапісаць такой простай, вельмі эмацыйнай і вобразнай мовай. Каб, ну, там, напрыклад, ствараецца такое, калі Ісус ідзе в пустыні, як ён сябе чувае, як там горача. Вось на такія моманты, каб гэта было цікавей чытаць. Пераказ такі. Так, пераказ. Не проста як бы адразу з Бібліі взята. Гэта такое больш эмацыйнае і простае для дзяцей. А другі ліст, ён ужо з такім інтро уводзены, як перажыць Евангелие. Там ёсць такія цікавыя штучкі, як взяць люстэрка ці взяць паперу, і на гэтым, на розных такіх адчуваннях будзе звязана, што можна адчуць праз Евангелие. І пасля пытанне. Пытанне пра Бога, пра жыццё дзіцяці, і такі прыклады простыя жыцця дзіцяці, які будуць зразумелыя. І заданне, даследаванне, творчае заданне і адзін такі, як пошук артефакта. Там адзін предмет трэба будзе знайсці на працягу тыдня, і пасля у вас атрымаецца такая вялікая, велікодная кампазіцыя на стале, сімвалічная, з гэтых вот предметаў, якія трэба будзе знайсці. 7 прадметаў, а яны іх павінны бацькі схаваць недзе ў кватэры? Можна схаваць, калі ёсць час, но мы падумалі, што звычайна так у бацькоў мала часу, то гэта проста можна знайсці, што вы маеце дома, можна прыдбаць, калі ёсць магчымасць. Но яны такі простенькія, свеча, песок, мягкая тканіна, то, што па сутнасці ёсць у кожнага дома. Калі ёсць жаданне, можна набыць штосьці адмысловае.
Нейкія сімвалы такія Так, атрымліваюцца. І там апісана, што значыць гэты сімвал. То бок яны ўсе 7 пазначаны, бацькам не трэба выдумваць, што гэта будзе. Не. Угу. Все як звычайна, максімальна проста для людзей взяць, карыстацца, не думаць. Што было самае складанае у падрыхтоўцы? Знайсці час. Гэта было самае складанае. І хіба што знайсці час мне на маляванне. Сергей, ён па начам сидзел, пісаў, такі мужны. Ахвяруюць свой начны час, я па начам не магу маляваць, мне цяжка. І вот тут мы так дамаўляліся, каб пару гадзінак з раніцы там, пакуль Маркуні няма, пару гадзін там, вот гэта час знайсці. А придумаць не цяжка. Придумаць не цяжка. Не, придумаць праблем няма. Каця, а можа нейкія прыклады, вось што значыць свечка, які сімвал і да якой часткі, можа, Евангелія яна мела адносіны? Я памятаю з прыклада яйка апошняе, што вось гэта будет надзея, так, это новае жыццё, радасць, і там мы будзем его распісваць, як бы вядома, да, мы па традыцыю падпісвалі. Пра яйка я памятаю. Астатняе я, на жаль, не памятаю. Да. Гэта вам будзе цікава зайсці, пачытаць, паглядзець, каб заставалася інтрыга. Ну, а калі звяртацца да вашага дзіцячага досведу, у вас быў такі досвед падрыхтоўкі да вялікай дня нейкім чынам? Або гэта толькі апошнія дні? Як у вас было? У маім дзяцінстве, так? Не было, таму што я не з неверуючай сям'і. Мы, в прынцыпе, і вялікдзень гэта паехаць да бабулі на вёску, пабіцца яйкамі, гэта максімум таго, што нас было. Таму не. А калі ўпершыню фарбавалі самастойна яйкі, або іх распісвалі, можа? Фарбавалі? Я думаю, што ўзрост 11-12. Ну, вось калі мы прыйшлі в касцёл, моя сям'я, вот тады. А распісваеце дома яйкі разам? Так, ну мы робім розныя эксперыменты. Ну, так як дзеці малыя. Падзяліцеся, якія вы рабілі эксперыменты і якія найбольш удалыя, вось ужо загадзя. Прынамсі, гэта падрыхтоўка таксама вось будзе адным з этапаў. Які досвед маеце ў гэтым? У нас ніводнага ўдалага эксперыменту няма. У нас кожны раз штосьці праваліцца і выглядае вельмі дзіўна. Мы спрабавалі рабіць такі, як драконьі яйкі з фальгой. Не атрымалася, ну, было весела. У нас заўсёды яйкі трескаюцца, не фарбуюцца. Ну, мы не пераймаемся гэтым, галоўнае, што мы разам праводзім час. Так што я вам не пара, лепш не слухаць мои парады, як фарбаваць яйкі, а слухаць гаспадынь з вопытам, які ўмеюць гэта рабіць. Мы не умеем. Но нам весело, нам хорошо. Мы все одно светим, так что... Што атрымалось, то атрымалось. У мяне булкі пасхальныя толькі впершыню ў жыцці праз 8 год атрымались, калі я пекла, так што... Гэта пытанне не да мяне. Слухайце, але затое такая шыкоўная падрыхтоўка ёсць. Я могу сказаць, што это таксама тая гаспадыня, у якой доўгі час булкі былі... то атрымаецца адзін год, то не атрымаецца, то атрымаецца, але я ўпарта, не кожны год магу сказаць, але год праз год там недзе, час ад часу ўпарта там сабе спрабавала, ідэальных, каб былі яшчэ роўненькія зверху. Вот смачныя ўжо атрымліваюцца нейкім чынам. Так, да. А тое, што яны там не зусім роўненькія атрымліваюцца, гэта мы ўжо там перажываем, гэта з'ямо і так. Упрыгожваем зверху таксама і з яйкамі. І ведаеце, што цікава вось у маім, напрыклад, жыцці, мы вярнуліся да вытокаў, што называецца. Я ўжо гадоў 5, а можа і больш, фарбую шалупеннем цыбулі, як бабу, вот, я вось такім чынам, як раней гэта рабіла бабуля. А пакуль дзеці былі малыя, сапраўды вось гэта эксперыменты, там і свечкай мы нешта там малявалі, і там лісточкі укладалі, у шкарпэтку засоўвалі, варылі, каб яно адбітак быў. Ну, карацей, чаго мы толькі там не рабілі эксперыментальна, і ўсё роўна вярнуліся да вытокаў. Ці разумее, як вы думаеце, Марк ужо свае 6,5 у свае 6,5 гадоў, што хутка будзе Вялікі пост. Бо ж гэтыя размовы вядуцца ў сям'і? Так, канешне. Ну, у нас Марк гэта ведае ўжо з 3 год спакойна. Ён чакае адвент і Вялікі пост. Ну так. У нас Марку не такі разумны хлопец, таму вельмі шмат чаго разумее на дзіва. Так што, ну, мы шмат размаўляем і кажам, што вот хутка будзе то-то.
Напрыклад, в четверг у нас будет тлусты чвартак, там мы будем кушать пончики, потому что хутка вялікі пост, і яны все это ведаюць, мы пастаянна пры этом кажам, і для іх гэта ўжо такая натуральная будзённасць. Вось проста ёсць розныя меркаванні наконт таго, уводзіць дзяцей у справу падрыхтоўкі да Вялікадня у маленькім узросце, там у 3 гады, 4, 5, да школьнікаў менавіта. І таму пра гэта і пытаюся. Вы кажаце, з 3 гадоў Марк ужо разумее, што нешта адбываецца, так? А зараз вось вы ходзіце ў касцёл з Маркам кожную нядзелю? Так, ну амаль. Ён бывае, калі там захварэць, ну, то, конечно, ходзіць так. Так. А яшчэ вось такая справа, ці вытрымлівае дзіця ўсё імшу. А што вы робіце на імшы, калі раптам вось, асабліва зараз? Адна справа, калі гэта радасны перыяд, калі мы спяваем вясёлыя спевы, усе ва ўзрушаным настроі, так? І гэта дзеці таксама адчуваюць, што эмацыйна так хораша ў парафіі, у касцёле, усе усміхаюцца, і спевы такія нашы на Божае нараджэнне ўсе святочныя. А тут наступае такі складаны перыяд, калі засяроджваюцца дарослыя, калі спевы становяцца такімі сумнымі, павольнымі в большасці. Як адбіваецца гэта на дзіцяці? Ведаеце, тут ёсць два моманты, які мне хочацца сказаць. Першы момант, я бы не баялася вось такіх складаных эмоцый для дзяцей. Я заважаю такую тэндэнцыю, як бы пазбегнуць такі складаныя пытанні смерці мы не падымаем, яшчэ штосьці, каб не сумавала, калі дзіцё сумуе, адразу разлікаць. Я такога не прытрымліваюсь. Я лічу, што дзеці, яны вельмі унікальныя, і внутрі як бы ёсць столькі патэнцыял, які мы не бачым, і такім простым да іх стаўленнем мы на самой справе іх не развіваем і не даем развіцца таму внутрі, што можа быць. Таму мы наадварот і чытаем і складаныя кнігі, і размаўляем на складаныя тэмы, і пасумуем, і паплачем, і пра смерць паразмаўляем, і все натуральна і нармальна. И дети в стане пережить какую-то складаную эмоцию, больше того, там может быть захавана внутри некая такая цікавая рэч, асэнсаванне для гэтага чалавека, да, маленькага, якая нам невядома. Таму наадварот трэба больш пашыраць і не баяцца гэтага, а ўводзіць паступова, плавненька в жыццё, каб парасла такая гарманічная, складаная асоба, а не спрошчаная на нейкім таком, ведаеце, пазітыве і там пару эмоцый толькі мне ведае і всё. Таму я бы гэтага не баялася, наадварот заахвочвала да гэтага. Таму што вось наш календар, ён ўсё ж такі не такі радасны і весёлы, там няма такіх заданняў паскакаць, нейкі такі, да, патанчыць. Ён больше на падумаць, на заглыбіцца, стварыць такую атмасферу, запаліць свечку, паразмаўляць, там ёсць вельмі складаныя пытанні, і гэта вельмі здорава. Таму што вот там пісалі водгукі, сем'і нават не ведалі, што можна размаўляць з дзецьмі на такія пытанні, і аказваецца, яны могуць адказваць, яны даведаюцца такі цікавыя новыя рэчы пра сваіх дзяцей. Так што вот я бы заахвочвала наадварот. Стварыць такую атмасферу, утульную, прыязную, і паспрабаваць паглыбіцца в такія непростыя складаныя тэмы з дзецьмі і паглядзець, што вас чакае. Думаю, вас чакае штосьці вельмі новенькае і цікавае. А другое, пра вот як вытрымоўваць службу, так? У нас такі падыход. Мы з дзяцінства не дазвалялі Марку гуляцца в касцёле, на службе. Мы не бралі з сабой такія цацкі, якія шумяць, так, спецыяльна. Мы не бралі ежу, толькі вадзічку. Мы адразу казалі, вот як пачаліся мы хадзіць маленькім, там, 6 месяцев, 3 месяца, мы идем в святое место. Это место, где жыве Бог, это незвычайное место. Мы не можем тут себе поводить, как мы поводим дома. И вот я так, як такі попугай, кожную службу этому малышику на руках я ему рассказываю. Мы спочатку ходили в греко-католическую парафию, я ему казала, вот тут такая икона, тут свечки. Я ему постоянно все рассказывала. Это долго, но он призвычаился. И Марк с 3 год мог цалкам вытрымоўваць службу. А Лёвіку зараз 2 гады, і ён глядзіць на Марка. На зараз Марк в міністрантах, Марк стаіць, і Лёвка стаіць побач. Ён нічога не разумее, ну так, як старэйшы братик. Так, да, що там бацькі? А малыш все стаіць, і ён не шуміць. Ну, як бы ён, понятно, маленькі там, может побегать, мы здымаем ботиночки, каб не шумел, ён там бегает в своих шкарпетках туда-сюда, но ён нікому не перешкаджает, спевает, танцует, стаіць міністрантам Лёвік, так что спокойно. Бацькі вельмі высокія, яны далёка. А Марк
значна бліжэй да лёвіка, і так. таму для дзетак старэйшыя браты сёстры яны больш блізкія. Ну, вот І наша гэта была сапраўды теория такі такая, прыклад. что мы максимально вкладываемся в первое дитё, а уже младшенькие будут потягивать. Пока что працует, як там далі, Ну, не насамрэч, ведаю. так яно і працуе. Так. І гаворыць, што старэйшае дзіця гэта паравоз, які Ну, цягне за сабой і малодшых такім сваім прыкладам. Так. Насамрэч, ну гэта цудоўны досвед, дзякуй, што падзяліліся ім. Ну і яшчэ ведаеце, што пра што падумалася. Пакуль бацькі будуць раздрукоўваць матэрыялы, пакуль бацькі будуць займацца падрыхтоўкай нейкіх гэтых момантаў, якія пазначаны, і размаўляць з дзецьмі, ведаеце, што, даражэнькія бацькі, можна і самім таксама заглыбіцца у менавіта падрыхтоўку да Вялікадня. Таму што падчас нашай такой хуткай будзённасці, нават ведаючы і асэнсоўваючы той перыяд, у якім мы знаходзімся, і прымаючы пастановы на пост, часам з бегам гэтага часу, справы паўсюдныя, мы губляемся і троху і забываемся дзесьці засяродзіцца, прыпыніцца. Мы озвучили нашу таемную подмету. О, давайте, раскрывайте. Так, бо таемная подмета. Ну, увогуле, калі я думала вот про нашу дзейнасць, чым мы займаемся, раней веру перадаваць было проста. Была традыцыя, не было там інтэрнэтаў, шмат інфармацыі, бабулі з дзядулі расказвалі, гэта было неяк натуральна. Зараз гэта не вельмі натуральна, таму што шмат вот сапраўды інфармацыі, гэты плюралізм, і як бы, а бацькам хочацца сама лепшае дзецям, і часам атрымалася такая каша-малаша з розных псіхалагічных нейкіх ідэй, там, накірункаў, і атрымоўваецца там што-то такое салянка. І мы думалі, што нейкім чынам трэба дапамагчы гэту веру перадаць. І нічога лепшага не можа быць, чым час вось такой разам з сям'ёй. І сапраўды, я разумею, што, правда, шмат спраў, часу, які трэба вырашаць, і тут як бы тебе дают, і вы открываете этот ліст, і уже хочаш, не хочаш, а трэба з дзіцёнкам паразмаўляць. І гэта не зойме шмат часу. Але сам эфект ад гэтага, гэта вот якраз таки будзе такое гуртаванне і перадача сваёй веры і сваёй каштоўнасці, каб мы былі прарокамі для сваіх дзяцей, а не прарокі нейкі там з інтэрнэта, з блогаў, каб мы іх вялі за сабой, як бы каб сям'я была моцнай. Так што гэта такая таемная падмета всех рэчаў, якія мы ствараем, і в прынцыпе все, што я раблю, это такая... Гэта такая, ведаеце, партызанская рэклама сям'і і перадачы нашай веры у менавіта межах нашай супольнасці. А першая наша супольнасць хрысціянская гэта сям'я. Так, ну, вось, дзякуй вялікі, Каця, за нашу размову. Мы расказалі ўсё галоўнае, або нешта забыліся. Мне падаецца, все. Толькі можна яшчэ зрабіць такой захвочваючы заклік. Пра сям'ю вы сказалі, так? Мы робім шмат увагі, каб будаваць касцёлы, но нам трэба памятаць, кім дакладней мы будзем іх запаўняць. І трэба запаўняць маладымі гарачымі сэрцамі. А гэта хто? Гэта нашы дзеці. Так што мы павінны в них вкладывацца, і можна гэта рабіць не з такім вот высілкам, што это так цяжка. Можна рабіць это весела, спакойна, прыгожа, эстэтычна. Так што вот я вас вельмі заклікаю, так, прайсці гэты шлях велікодны разам і атрымаць задавальненне ад стасункаў з дзецьмі і задавальненне ад гэтага, што можна проста выдохнуць і вот вечарок з сям'ёй правесці без ніякіх справаў, а так вот паразмаўляць, запаліце свечку, там можна коўдрачкай накрыцца, зрабіць это максімальна утульна, прысвяціць гэты час сям'і, каб касцёл наш рос, быў маладой, адкрыты, жвавы, не ведаю, каб мы развіваліся. Так, все пачынаецца з сям'і. Нема абмежаванняў, калі вы не бацькі, а бабулі, або хросныя, або цётачкі, дзядзечкі, калі ласка, далучайце сваіх знаёмых, блізкіх, родных дзяцей да гэтага радаснага чакання. Будзем радасна у сэнсе перажывання, так? Але грунтоўна рыхтавацца да Вялікадня разам. Яшчэ раз, Каця, нагадай, калі ласка, дзе шукаць матэрыялы, якія трэба раздрукаваць, і ўсё пачытаць пра то, як стаць пілігрымам надзей. Матэрыялы можна знайсці ў мяне на старонкі в Instagram, в шапкі профіля ёсць спасылка на наш Telegram.
Пілігрим і радасць. І там все можна зайсці і спампаваць бескаштоўна, друкаваць. Ёсць прыемныя сюрпрызікі. Таксама не раскажу, каб вы зайшлі паглядзелі, то мы зрабілі дадатковы такі падаруначак для людзей, для карыстання. Так што вот, в тэлеграме-канале все можна заходзіць пампаваць. І на будучыню скажу, што мы плануем рабіць розныя праекты, якія будзем асвятляць в тэлеграм-канале. Не праходзьце міма. Бог заўсёды ведаеце гэты жарт пра купі латарэйны білецік, калі чалавек кажа: пані, чаму ты мне не дапамагаеш, калі ласка, я такі няшчасны. І голас Бога: хаця б купі гэты ўжо латарэйны білецік. Так, то вось вам гэты латарэйны білецік, вось вам гэтая магчымасць, карыстайцеся. Дзякуй вялікі за сённяшнюю размову. Дзякуй вам вялікі за прапанову паразмаўляць. Пахваляны Ісус Христос. Навекі вечны амэн. Госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма.